гедая на дарозе ў крычаўскім раёне ДТЗ загінуў еласіпедыст 47гадовы жха рай-цэнтра. Па інфармацыі дзяж аўта-інспектараў Жыха рассі, які кіраваў фальксвагенам, пайшоў на абгон іншага аўто і ў гэты момант пратараніў веласіпедыста, які рухаўся па краю праезжай часткі. ад атрыманых травмаў веласіпедыст памёр на месцы. У адносінах да авіоўніка аварыі заведзена крымінальная справа. Па словах экспертаў момант ДТЗ- вааззительль знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення.